Быў жа захварэў нейкі Лазар з Бытаніі, з селішча Марыі і яе сястры Марты. Марыя ж, у якой брат Лазар захварэў, была тая, што намасціла Господа пахкім алейкам, ды абцёрла ногі яго сваімі валасамі. Сёстры паслалі да яго, кажучы: «Господзе, вось той, каго любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Ісус сказаў: «Хвароба гэта не на смерць, але на хвалу Божую, каб праз яе быў праслаўлены Сын Божы». А Ісус любіў Марту і сястру яе і Лазара. Калі пачуў, што той хворы, застаўся тады яшчэ 2 дні ў тым месцы, у якім быў. І пасля таго кажа вучням: «Хадземце зноў у Юдэю». Кажуць яму вучні: «Рабі, толькі што імкнуліся цябе ўкаменаваць Юдэі, а ты зноў туды ідзеш?» Адказаў Ісус: «Ці не 12 гадзін у дні? Калі хто ходзіць днём, не спатыкаецца, бо бачыць святло гэтага свету. А калі хто ходзіць уночы, спатыкаецца, бо няма ў ім святла». Так гаворыць, а пасля таго кажа ім: «Лазар наш сябра спіць, але я іду, каб яго абудзіць». Дык сказалі яму вучні: «Господзе, калі заснуў, будзе здаровы». Ісус жа сказаў аб смерці яго, а яны думалі, што казаў аб засынанні сном. Тады сказаў ім Ісус адкрыта: «Лазар памёр, і радуюся за вас, што вы паверыце, бо мяне там не было, але пойдзем да яго». А Тамаш, званы Дыдымас, сказаў таварышам: «Пойдзем і мы, каб з ім памерці». Затым прыйшоў Ісус і ўбачыў, што ён ужо 4 дні ляжыць у магіле. А Бытанія знаходзілася бліз Єрусаліма, каля 15 стадый. Да Марыі ж і Марты прыйшло многа юдэяў, каб суцешыць іх па браце. Як толькі пачула Марта, што Ісус ідзе, пабегла да яго, а Марыя засталася дома. Сказала тады Марта Ісусу: «Господзе, каб ты быў тут, не памёр бы брат мой, але і цяпер ведаю, калі пра што папросіш Бога, дасць табе Бог». Кажа ёй Ісус: «Уваскрэсне брат твой». Кажа яму Марта: «Ведаю, што ўваскрэсне пры ўваскрэсенні ў апошні дзень». Сказаў ёй Ісус: «Я ёсць уваскрэсенне і жыццё. Хто верыць у мяне, хоць бы ён і памёр, жыць будзе. І кожны, хто жыве і верыць у мяне, не памрэ вечна. Верыш у гэта?» Гаворыць яму: «Так, Господзе, я веру, што ты Христос, Сын Божы, які прыйшоў у свет». І калі яна сказала гэта, то пайшла і паклікала сястру сваю, Марыю, ціха кажучы: «Настаўнік прыйшоў і кліча цябе». Яна ж, як пачула, хутка ўзнялася і пайшла да яго. Бо Ісус яшчэ не ўвайшоў у селішча, але быў дагэтуль на тым месцы, дзе яго сустрэла Марта. А юдэі, што былі з ёй у доме і суцяшалі яе, калі ўбачылі, што Марыя хутка ўстала і выбегла, пайшлі за ёй, мяркуючы: «Ідзе да магілы, каб там плакаць». Марыя ж, калі прыйшла туды, дзе быў Ісус, убачыўшы яго, упала да ног яго, кажучы яму: «Господзе, каб ты быў тут, не дапусціў бы, каб памёр брат мой». І вось Ісус, як убачыў, што яна плача і што плачуць юдэі, якія з ёй прыйшлі, усхваляваўся ў духу і быў узрушаны ў сабе і сказаў: «Дзе паклалі яго?» Кажуць яму: «Господзе, пайдзі і паглядзі». І Ісус заплакаў. Дык казалі юдэі: «Вось як яго ён любіў». А некаторыя з іх сказалі:
Ці не мог ён, што адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр? А Ісус, ізноў хвалюючыся ў самім сабе, прыйшоў да магілы. А была гэта пячора, і камень быў на ёй пакладзены. Гаворыць Ісус: «Падыміце камень». Дык кажа Марта, сястра таго, які быў памёршы: «Господзе, ужо смярдзіць, бо ўжо мінула 4 дні». Кажа ёй Ісус: «Ці ж я табе не казаў, што калі уверыш, убачыш славу Божую?» Дык паднялі камень з месца, дзе ляжаў нябожчык. Ісус жа, узвёўшы вочы ўгору, сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты мяне выслухаў. Я ведаў, што ты мяне заўсёды выслухоўваеш, але дзеля народу, які стаіць навокал, я сказаў, каб уверылі, што ты мяне паслаў». І калі ён гэта сказаў, усклікнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вон!» І адразу выйшаў той, што быў памёршы, абвязаны па руках і нагах павязкамі, а твар яго быў абвязаны хусткай. Кажа ім Ісус: «Развяжыце яго і пусціце яго хадзіць». Дык многія з юдэяў, што прыйшлі да Марыі і бачылі, што ён учыніў, паверылі ў яго. Некаторыя ж з іх пайшлі да фарысеяў і расказалі ім, што зрабіў Ісус. Дык сабралі першасвятары і фарысеі раду і казалі, што нам рабіць, бо чалавек гэты робіць многа знакаў. Калі так яго пакінем, дык усе павераць у яго, і прыйдуць рымляне і захопяць нас, і краіну, і народ. Дык адзін з іх, Кайфа, які быў у тым годзе першасвятаром, сказаў ім: «Вы нічога не ведаеце і не думаеце, што лепш для вас, каб адзін чалавек памёр за народ, а не ўвесь народ загінуў». А не гаварыў гэтага ад сябе, але як першасвятар у гэтым годзе праракаваў, што Ісус павінен быў памерці за народ. І не толькі за народ, але каб сабраць у адно сыноў Божых, што былі раскіданыя. Ад таго дня думалі толькі, як яго забіць. Таму Ісус не хадзіў ужо яўна сярод юдэяў, але адышоў адтуль у мясцовасць паблізу пустыні, у горад, які называецца Эфрэм, і там заставаўся з вучнямі. І была блізка Пасха юдэйская, і многа людзей з краю выбралася ў Єрусалім перад Пасхаю, каб ачысціцца. Дык шукалі Ісуса і казалі адзін аднаму, стоячы ў святыні: «Як вам здаецца, ці не прыйдзе ён на свята?» А першасвятары і фарысеі далі загад, каб калі хто даведаецца, дзе ён, паведаміў, каб яго ўзяць.